Ці самагубства праз псіхалагічную траўму. Следства назвала 3 асноўныя версіі смерці Александра Коржыча, якога 3 кастрычніка знайшлі павешаным у вайсковай частцы ў Пячах, у пятлі з тканага рэменя з завязанымі нагамі ды нацягнутай на галаву майкай. Затрымалі падазраваных, аднак ці панесуць пакаранне усе вінаватыя ў злачынстве. Віталь Бабін. Смерць 21-гадовага Александра Коржыча, якога знайшлі павешаным у вайсковай частцы пад Барысавым, ужо некалькі дзён запар абмяркоўвае ўся краіна. Дэпутаты і палітыкі патрабуюць неадкладна расследаваць прычыны смерці салдата, а актывісты БХД збіраюцца ладзіць пікеты, каб прыцягнуць увагу да праблемы дзедаўшчыны ў айчынным войску. Мы патрабуем адкрытага расследавання гэтай справы апошняй і таксама інфармацыя аб справах, якія дагэтуль невядома, ці пакараныя людзі, ці ўвогуле хтосьці прыцягнуты да адказнасці. Напярэдадні грамадскія актывісты падалі адпаведную заяўку і ў барысаўскі райвыканкам. У той жа час петыцыя гомельскіх праваабаронцаў з патрабаваннем адстаўкі міністра абароны Андрэя Раўкова на сайце «Зварот BY» ужо сабрала каля 10 000 подпісаў. Літаральна сёння падаць в адстаўку міністра абароны, таму што ён альбо не ведаў тое, што адбываецца ў беларускім войску, значыцца, ён некампетэнтны. Альбо ведаў і пакрываў гэта, значыцца, ён мусіць быць прыцягнуты да крымінальнай адказнасці. На сітуацыю ж вакол гібелі Александра Коржыча прэс-служба кіраўніка краіны адрэагавала толькі на 10-й дзень пасля трагічнага здарэння ў Пячах. Александру Лукашенко літаральна па некалькі разоў на дзень дакладваецца аб хадзе аператыўных мерапрыемстваў. Паверце, пазіцыя прэзідэнта ў гэтым пытанні настолькі жорсткая, што ніхто з вінаватых ад адказнасці не сыдзе. На гэта спадзяюцца і апытаныя намі жыхары сталіцы. Надо смотреть за детьми. Это наши дети. Мы отдаем служить в армию, чтобы они не погибали просто так. Мне кажется, ответственность больше будет коллективная, потому что это, конечно, сделал не один человек, потому что даже если кто-то и делал, то есть те, кто это видел и закрывал глаза, либо просто покрывал. У меня был такой случай, когда мой знакомый из моего города тоже покончил жизнь самоубийством, с ними служил. И вот. И мне кажется, все равно нужно виновных по-любому найти. Сёння следчыя назвалі 3 асноўныя версіі смерці Александра Коржыча: давядзенне да самагубства праз здзекі, збіццё і вымагальніцтва, забойства праз асабістую непрыязнасць і самагубства ў выніку псіхалагічнай траўмы. Крымінальная справа паводле фактаў дзедаўшчыны заведзеная супраць 2 сяржантаў, якіх змясцілі на гауптвахту. Кроме того, следствием установлено, что со стороны командиров отделений имели место факты злоупотребления властью, выразившиеся в принятии денежных средств от военнослужащих срочной службы за неограниченное по времени пользование телефонными аппаратами сотовой связи. Крымінальную справу завялі супраць прапаршчыка, які карыстаўся банкаўскай карткай Александра Коржыча. Сёння Артур Вірбал паведаміў журналістам, што ён на волі пра самагубства нічога не ведае, а ў дзень, калі Коржыча знайшлі мёртвым, быў у адпачынку. Как Иисуса Христа распяли, били, в замкнутой какой-то камере держали, без света, без воды, без телефонов, без какой-либо связи, без часов. И вот они должны понести заслуженное наказание. Але ці сапраўды панясуць? Гэтак напярэдадні следчы камітэт спыніў падобную справу паводле факту гібелі 25-гадовага менчука Артёма Басцюка, якога ў сакавіку знайшлі павешаным у вайсковай частцы пад Барысавым. Віталь Бабін, Белсат.